Вітаю вас, поважані слухачі Єврорадіо. Ми знаходимося у Празі у бібліотеці ім'я Вацлава Гавела. Я Марія Вайтовіч, побач зі мною сидить один із самих знакомитих чеських письменників, дисидентів Яхім Топіл. Привітання. Мой сьогоднішній суразмоўца відомо у Беларусі, ён неаднаразова быў у нашай краіне, яго кнігі ведаюць нашы чытачы. Больш за тое, аднойчы Яхім Топіл прыляцеў у Беларусь і пасля, па матывах сваіх уражаннях, напісаў раман «Цэх д'ябла», дзень у якім адбываецца ў такой фантазмагарычнай Беларусі. Сёння мы паразмаўляем і пра гэты раман, і таксама пра тое, што адбывалася ў колішняй Чэхаславакіі, у сённяшняй Беларусі і ўвогуле ў свеце, і з гэтага і пачнем. Спадар Яхім, скажыце, калі ласка, як вы глядзіце на тыя падзеі, якія адбываюцца сёння ў свеце, што пра іх думаеце? Пра што пішаце апошнія тры гады, ці натхняе вас гэты час, улічваючы ваш такі чехословацкі бэкграунд? Сидіме в Празе, а про мене той міжнародний контекст, власне, то найдуліжніший, найстрашніший. Ми сустракаємося у Празі, але для мене міжнародний контекст – гэта самае важнае. І самае страшнае тут, вядома, російська агресія, російська вайна супраць України. Гэта тое, што натуральна змяняе нашыя жыцці. Хоць трэба прызнаць, што жыццё ў Празе і Чэхіі па-ранейшаму бяспечнае і камфортнае. Усе мае кнігі, а вы згадалі «Цэх д'ябла», для мяне былі пэўным развітаннем з усходняй Еўропай. Я належу да ліку тых, хто з захапленнем успрымаў 90-е гады. З захапленнем перажываў аксамітную рэвалюцыю ў Чэхаславаччыне і развал Савецкай імперыі. І ўсе гэтыя кнігі я пісаў як развітанне з тым часам. Таму я належаў да тых, для каго сучаснасць усё яшчэ ўяўляе велізарны шок. Гэта нялёгкі і няпросты час. Абрускім шокам, а та сучаснасць нестарна цяжка. Если меня инспирует писание на опыт. Ці натхняе мяне гэта напісанне. У мяне хутчэй адчуванне, што я ў гэтым часе неяк разгубіўся. Я ўвесь час чакаю, што сітуацыя палепшыцца, калі жахлівая расійская вайна скончыцца паразай Расіі. Відаць, я засвоіў, што надзея мае сэнс, дзякуючы чэхаславацкай рэвалюцыі, якая прайшла вельмі хутка і скончылася вельмі добра. Але часы, калі гэта адбылося, ўжо вельмі далёка. Гэта 89-й год, 30 год таму. 89, і то вісне 30 лет. Спадар Топіл, да сваіх 26 гадоў вы жылі ў таталітарнай Чэхаславакіі. Распавядзіце, калі ласка, якім было ваше дзяцінства, ці ўваходзілі вы ў іскру, гэта такі аналаг савецкіх акцябрят, ці былі піянерам, ці насілі піянерскі гайштук. Якім гэты час быў? Ці можна было, напрыклад, не ўваходзіць у такія арганізацыі, не хадзіць на розныя ідэалагічныя мерапрыемствы? Гэта вельмі цікава, бо зараз мы жывем у Беларусі, дзе вяртаюцца да такой савецкай мадэлі, дзе ёсць Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі, дзе таксама ёсць ідэолагі працуюць з дзецьмі ўжо вельмі, ну, ў раннім узросце. Вырастаў сам в камуністычным Чэхословенску, дзе владла туга цэнзура, была влада яднай страны, страны камуністычнай. Я рос у часы камунізму ў сацыялістычнай Чэхаславаччыне, дзе панавала жорсткая цэнзура, была ўлада адной партыі, камуністычнай. З дзяцінства я праз тату, які быў дысідэнтам і пісьменнікам, чые кнігі былі забароненыя, належаў да дысідэнцкага асяродку. Але трэба сказаць, што тады ў нас ужо не было сталінізму. Ён знік недзе ў 50-х. І ў 70-х, калі я быў дзіцём, абсалютная большасць дзяцей у класе былі піянерамі. Яны былі неяк арганізаваныя. Але былі выключэнні, такія як я і мой брат. Мы ніколі не былі піянерамі і іскрамі, і хоць некаторыя настаўнікі лічылі нас дзіўнымі, іншыя наўпрыкмет падтрымлівалі нас. Той час быў жорсткі. Сталінізму ўжо не было. Але калі выраслі, мы з братам вельмі хутка трапілі ў асяроддзе, якое называецца андэграўндам. Маладыя творцы тады не маглі адкрыта выдаваць кнігі ці граць сваю музыку. Мы былі ў падполлі.
Нас допытывала Держбезпека, а старейшие сябры уже сидели за кратами год ти два. Мы так само разлічвали, что опынемся за кратами. Сегодня я вспоминаю про это как про романтичный, а не про жудасный час. Нам пошанцевало, бо революция отбылася у час. Романтическую добу, неж на некую добу грузы. Мели мы просто счастье, а та революция пришла в час. Подчас студентской демонстрации в 1989 году вам было 27 годов. Ці можете вы узгадать этот час, может, были некие истории, насколько было именно складано? Про андеграунд мы поразмовляем с вами трошки позднее. Я думаю, что тут цікаво ваше назирание как письменника, будущего письменника. Была то ужасная, заимовая доба, а престоже человека... Это был чудовный, интересный час. И не глядя на то, что тебе могли в любой момент сбить полицейские, ты не мог подорожничать и жил под наглядом. Я сгадываю его как интересный, добрый период, бо он добро скончился. Тогда я працавал сам в датовском часописе «Револьвер Ревью». Это культурно-политичный часопис. Мы тогда гуртовались шмат у чем поводли польского узору. У нас были контакты с польской солидарностью. И когда была самая ведомая студентская демонстрация, мы с коллегами сидели неде у склепе, друковали наш часопис, дык пили с тых студентов, бо мы не верили, что студенты могут чагосьці досягнуть. Мы ж были сапраўдными, мы были радикалами. А студенты здавалися нам смешными, бо яны вывучали у своих ВНУ марксизм. Але і у гэтым мы помылялися. Потым мы долучилися до гэтых студентов и іхняга протесту. К тем студентам в том протесту, самозрение, припоили. Вы вядомы не только як письменник, а як еще и музыка. Як уже узгадали, разом с братом вы играли у гуртах чешских. Ці можете узгадать, насколько было складано у тоталитарной Чехословакии, скажем так, таким оппозиционным деячам культуры пробиваться, доносить информацию, например, письменникам, для своих читачов, гуртам ладить некие концерты. Ці можете узгадать, может, были некие подпольные концерты, такие секретные, так? Какие там информация, про какие доводилось просто из уст в уста, как кажуть, так? И как менялась ситуация тягом часу уже после? А мислим, что там был великий раздел между генерацией моу и генерацией моего. Я думаю, что помеж моим поколением и поколением моего таты, то бок поколением Вацлава Гавела, была великая розница. Яны старейшие жили у час политичного адраджения у 68-м. Яны отчули свободу. Яны могли подорожничать, выдавать свои книги, иметь свою публику. Мое поколение народилось уже у подполье. Мы не ведали ничего, кроме цензуры и самвыдату. Мы ведали, что только то, что мы робим уласными руками с рызыкой для себе, концерты, якія мы организуем, книги, якія мы пишем, это одинае, что у нас есть. Нам это было вельми даспадобы. Не глядячи на то, что это было тяжко, нас допытывала полиция, когось-ти посадили, когось-ти сбили. Я думаю, что мы все в этом супротиве, у этой деятельности вельми часто были счастливыми. Хоть тут пановал параноидальный страх полиции и так далее, а лишь у молодости самым важным было иметь уласную зграю, уласную групповку, уласную семью. Это было фантастично. И, бадай, все про это сгадывают до сегодня. До того ж, мастацтва тады было надзвычай важным. Гэтае слово было вельми важным. И у нашего часописа «Револьвер Ревью» была подназва «Литература як зброя». То слово было как страшне дулезитый. А мы сме мели подтитул нашего часопису «Револьвер Ревью» «Литература як зброя». Вядома, калі я гэта расказваў сваім дзецям, сваім дарослым дочкам, то з сённяшняй перспектывы гэта быў жахлівы час, бо нашыя героі, напрыклад, Яны Роуз, ён сядзеў 7 гадоў. Вацлаў Гавел сядзеў за кратамі 5 гадоў. І мы чакалі, што калі мы станем сапраўды вялікімі і дарослымі, дык таксама трапім за краты. Але калі вы жывяце і сталееце ў такой сітуацыі, вам гэта здаецца нармальным, натуральным.
Сёння я ўжо гэтага таксама не разумею. Сёння гэтак жывуць, напрыклад, маладыя людзі ў Беларусі ці ў таталітарных рэжымах. Яны нараджаюцца ў цемры. Але калі ім шанцуе, яны знаходзяць у сабе энергію, знаходзяць падобных людзей і гэтак далей, і могуць існаваць. Ці так в сабе знайдуць энергію, а знайдуць сабе падобныя людзі, а так далі могуць экзіставаць. Добра, але пра гэта мы яшчэ паразмаўляем трошкі пазней, пакуль перамесцімся ў 2008 год, калі спадар Яхім Топал у першы раз прыехаў у Беларусь з прэзентацыяй свайго зборніку «Анёл», свайго сімейнага, скажам так, зборніку, таму што там ёсць апавяданні, я так разумею, і бацькі, і брата. Скажыце, калі ласка, якія ўражанні першыя былі ад нашай краіны, дзе вы былі, што бачылі, якіх людзей сустракалі, што памятаеце, я ведаю, што вы былі ў музеі Вялікай Айчыннай вайны, ў Курапатах, і як гэтая вандроўка адбілася ў сюжэце вашага раману «Цэх д'ябла». Я ведаю, што пераказваць свае кнігі – гэта не вельмі такая ўдзячная справа для пісьменнікаў, але давайце трошкі, можа, пасля распавядзем, пра што гэтая кніга, каб, магчыма, ваші будучыя чытачы зацікавіліся і прачыталі яе. Ну, я праве, пра мне вецьке было страшне заімаві такові, якобы, особне праблем, якобы, з ідэнтычнасці. Для мяне асабіста заўсёды было вельмі цікавай праблемы ідэнтычнасці. Хто я? Ці я ўсходні еўрапеец, цэнтральны еўрапеец, ці, можа, заходні еўрапеец? Калі я рос, моцны голас мелі такія пісьменнікі і філосафы, як паляк Чэслаў Мілаш, вугорац Дзьёрць Конрад, чэхі Вацлаў Гавэл і Мілан Кундэра, якія ўвесь час пісалі і дыскутавалі пра тое, што мы ніякая не ўсходняя, а цэнтральная Еўропа, культурна багатая. А рускія ці саветы нас скралі. А мы не хочам быць усходняй Еўропай. Натуральна, бо ўсходні еўрапеец – гэта жыхар савецкай імперыі. Цэнтральна еўрапеец, заходні еўрапеец – гэта іншыя людзі. Я заўсёды вельмі шмат пра гэта разважаў. Я казаў сабе, я з Прагі. Франц Кафка, барока. Я цэнтральна еўрапеец, заходні еўрапеец. А ва ўсходнюю Еўропу мяне намагаецца ўцягнуць савецкая імперыя. Для мяне гэта было важна. А до таго, да ты выходні Еўропы, мне власне са снажы нам то савецкі імперыум дат. То было пра мне дуэзіті. Ну, а пак мы зачалі выхазаць кнігі. А потым пачалі выдавацца мае кнігі. Яны пачалі выходзіць у перакладах шмат на якія мовы. І калі я прыязджаў на чытанні ў Рым ці Лондон, там я думаў, я адназначна ўсходні еўрапеец, сюды я не пасую. Я не ўмею выказвацца, не ведаю моваў. Калі я прыехаў ва Улан-Батар ці пазней у Кіеў, я адчуваў сябе заходні еўрапейцам. Я гуляў з гэтымі думкамі. А потым я трапіў у Беларусь. І ў Беларусі са мной адбыўся сапраўдны шок. Сутыкненне гісторыі, калі мне вельмі пашанцавала, што маю паездку арганізаваў мой сябра Сергій Сматрычэнка, цудоўны перакладчык і выдатны, разумны чалавек. Калі мы былі ў Курапатах, а яшчэ на розных месцах лагераў смерці часоў Вялікай Айчыннай вайны, Другой сусветнай вайны, я пачаў усведамляць, гэта неверагодна. Я з Чэхаславаччыны, насельніцтва якой да вайны было 10 мільёнаў, як і ў Беларусі. Але ў Чэхаславаччыне падчас Другой сусветнай вайны загінула каля 350 тысяч чалавек, а ў Беларусі каля 3 ці 4 мільёнаў. Скосы 3 мільёны, 4 мільёны. НКВД а сталінізму. НКВД і сталінізм у Беларусі таксама былі забойчай машынай. У Чэхаславаччыне таксама былі лагеры і расстрэлы, але непараўнальна менш. Вось дзе захад і ўсход, вось яна тая мяжа у бязлітаснасці. А так сам просто было з таго таковым якобы в шоку. Я быў ад гэтага ў шоку, бо мы гэтага не ведалі. Нас выхоўвалі ў тым, што існуе Савецкі Саюз і добрыя рускія і гэтак далей, і зусім не ведалі, што ёсць нейкія беларусы. Для мяне гэта стала спазнаннем і важным момантам у жыцці. Дуэзітэй момент в жывоте. А кволі таму сам напсал кніжку
Дьяблова дільна. Тому я написав книжку «Цех Дьябла», якая вийшла і у перекладах під назвою «По холодной землі». Таксикар, да, который мне везел на летище. Спричинився до гэтага таксоўшчык, які вёз мяне ў аэрапорт каля 4 гадзін раніцы. Беларускі таксоўшчык, у якога быў страшэнны бадун. І я спазніўся на самалёт. Паводле дакументаў я мусіў пакінуць краіну да нейкага часу. І я быў вымушаны застацца ў аэрапорте на суткі. І за апошнія грошы, якія ў мяне былі, дзякуючы таму, што я не піў алкаголь, я купіў квіток да Берліна. І за суткі в аэрапорте, дзе быў страшэнны холад, там хадзілі патрулі беларускіх вайскоўцаў, я напісаў аснову гэтага жахлівага рамана. Грузастрашнага роману. А власне в той кнізе, та кніга зачына в Терезіне, což je bývalé ghetto a koncentrační. Сюжет починається у Терезіні, былым габрейським гетто і канцлагеры кілометраў за 30 ад Прагі. Гэта адно з месцаў, якія згадваюцца ў кожным падручніку. Я рабіў там калісьці рэпартаж пра тое, што Терезін знішчаны паводкай, і дзяржава мусіць выдзеліць сотні мільёнаў крон, і Еўрасаюз мусіць захаваць гэтае месца памяці пра другую сусветную вайну. А потым я прыехаў у Беларусь і ўбачыў там процьму месцаў, дзе былі лагеры смерці, дзе былі канцлагеры і брацкія магілы з часоў сталінізму, пра якія ніхто асабліва не клапаціўся. Нават не было дакладна вядома, колькі людзей забіла НКВД, а колькі забілі нацысты. Я зразумеў, што адно з адрозненняў паміж заходняй і ўсходняй Еўропай у тым, што на захадзе другая сусветная вайна – гэта гісторыя, нешта накшталт падзеяў эпохі Юлія Цэзара. У той час, як у нас і Чэхаславачыны гэта таксама тычыцца, на ўсходзе гэтыя даўнія злачынствы і ўсё яшчэ жывыя. Я прачытаў кнігу пра спальванне беларускіх вёсак падчас другой сусветнай вайны. Яна была асновай для фільма «Ідзі і глядзі». І пасля я пагадзіўся са Святланай Алексіевіч, сустрэчу з якой у нашай бібліятэцы мадэраваў, што гэтая кніжка, якую склаў, наколькі я памятаю, Ян Кабрыль, для яе таксама была вызначальнай. Размовы з вяскоўцамі, якія перажылі гэтыя жудасныя вынішчэнні. У гэтых забойствах удзельнічалі не толькі немцы, але і саветы, палякі, беларусы, рускія. Гэтая частка гісторыі дагэтуль не адкрытая. Масакры. А там де о то, за тых масакраў се зучаствавалі не ян немцы, але і саветы, палацы, беларусавы, русавы. А что эта история до днес не открыта. Я спадзяюся, што мы зацікавілі наших чытачоў і слухачоў так прачытаць гэты роман, але я не магу не зрабіць такое удакладненне і задаць такое пытанне. Як вы лічыце, чаму на Захадзе так мала ведалі пра менавіта Беларусь? Ну, бо беларусам вельмі крыўдна. Нават цяпер, калі мы чуем, што вы ведаеце пра Беларусь. Я ведаю, што ў Беларусі Лукашэнка, напрыклад, гэта было вельмі шмат гадоў. І раней вы кажаце, што таксама была такая сітуацыя. Беларусь мяжуе і з Латвіяй, з Літвою, з Польшай. Чаму так? Гэта была дрэнная школьная праграма. Чаму на Захадзе нічога не ведалі пра Беларусь? Гэта дзіўна. No, tak samozřejmě je to tím, že jako součást sovětského impéria vlastně... Гэта натуральна таму, што часткі савецкай імперыі ніхто не адрозніваў. Калі я ўпершыню быў у Амерыцы ў 90-х годах, мяне лічылі расіянінам, бо Чэхаславаччына належала да савецкай імперыі. Але я працую ў бібліятэцы Вацлава Гавэла, і ў нас выступаў шэраг беларускіх творцаў. Напрыклад, калі я слушна вымаўляю імя, беларускі пісьменнік Ілья Сін, чый раман «Лібіда» мне надзвычай спадабаўся. Я вёў з ім размову перад нашай публікай. Мы бачылі яго на экране. Про наше публікум тады был на образовце у нас, на дальші трэба спісаватэл. Яшчэ адзін пісьменнік Зміцер Дашкевіч. Па-чэшску выйшаў ягоны раман «Чарвяк», і ён у нас выступаў. Тут быў паэт, з якім я пасябраваў, Дмітрый Строцаў.
Ён атрымаў прэмію «Disturbing the Peace». Яго вершы выйшлі па-італьянску. У нас выступаў цэлы шэраг беларускіх творцаў, а таксама палітыкаў. Сярод людзей у атачэнні бібліятэкі Вацлава Гавэла Беларусь вядомая. Але ў тым, што яна невядомая шырэй, вінаватая савецкая імперыя, дзе ўсе нацыі зліваліся. Усім было ўсё адно. Пра Беларусь заўсёды гаварылі і пісалі ў сувязі з пратэстамі. І сёння, калі пратэсты задушаныя, Беларусь успрымаецца як сапраўды цёмная таталітарная краіна, у якой мы ўсе чакаем нейкай палітычнай змены. Сітуацыя пасля пачатку вайны, я гавару цяпер вельмі банальна і проста, яшчэ горшая. У бібліятэцы Вацлава Гавэла ў мяне была дыскусія з удзелам расійскіх анархістаў, якія прыехалі з Гамбурга, і яны гаварылі пра беларускіх анархістаў. Мне ў рукі трапіла кніга. Я не памятаю яе назву. Дастала сама да рукі кніга. Я не памятаю то мэно. Якую за кратамі напісаў Ігар Алінєвіч. Таксама не ведаю, ці слушна я вымаўляю ягонае імя. І гэтая кніга пра беларускую турму сучаснасці абсалютна шыкоўная, вельмі моцная, выдатна напісаная. І, вядома, жудасная. Таму людзі, якія цікавяцца і чытаюць, ведаюць пра Беларусь, перадусім дзякуючы творцам. Дарэчы, ці сачылі вы за спробамі беларусаў звергнуць рэжым у розныя гады, і як рэагавалі на падзеі, якія адбываліся ў нашай краіне ў 2020 годзе? Як, магчыма, па-новаму адкрыліся для вас беларусы? Магчыма, нешта трыгерыла, магчыма, вы адчулі нешта блізкае з тым, што адбывалася ў Чэхаславакіі раней? Якія думкі на гэты конт? Пратэсты ў Беларусі сам вельмі следаваў. Я заўсёды сачыў за пратэстамі ў Беларусі. У мяне былі магчымасці гутарыць з рознымі творцамі і палітыкамі, якія выступалі ў бібліятэцы. І я думаю, што быў не адзіным, хто захапляўся іхнім супрацівам і нязломнасцю. Умовы, у якіх людзі знаходзяцца за кратамі, па-мойму, можна параўнаць хіба з найгоршым перыядам у гісторыі Чэхаславачыны, які я не заспеў. Чэхаславенску, кэрэу я сам не зажыл, але людзі, кэрі трэба... Але людзі, якія чыталі кнігу Змітра Дашкевіча «Чарвяк», пра вязніцу, людзі, якія ведаюць кнігу «Еду ў Магадан» Ігара Алінєвіча, мусяць захапляцца ўнутранай сілай і фізічнай сілай людзей, якія ідуць на пратэсты ў Беларусі. Власне да таго пратэсту ў Беларуску доў. А як рэкам, можна то прыпомене то найгоршы, што ў Чэхаславацкай. Гэта нагадвае найгоршыя часы Чэхаславачыны. Гэта сапраўды жорстка, і мы захапляемся гэтымі людзьмі. Мы можам імі захапляцца на адлегласці, можам чытаць іх кнігі, можам адчуваць салідарнасць з імі і спадзявацца, што сітуацыя злепшыцца. Я згадваю словы, якія прачытаў у інтэрв'ю беларускага паэта Андрэя Хадановіча, дзе ён казаў, што для беларуса цяперашнія часы цяжкія, бо яму яшчэ і сорамна. Яму сорамна за тое, што Лукашэнка ў рэжым выкарыстоўвае Беларусь для агрэсіі ва Ўкраіне. Таму мне здаецца, што для беларусаў сённяшняя сітуацыя цяжэйшая, чым для ўкраінцаў у гэтым адчуванні. То дзеска цяжэй, чым пра ўкраінца в томлатом жывотным пацыту. Але ж вы разумееце, што звычайны беларускі народ, народ Беларусі, гэта не рэжым Лукашэнкі, гэта не Лукашэнка. Ці ў вас ёсць іншыя думкі? Та абсалютне ясны, тодлато... Та чэхаславенская моя скушанасць є уплі ясна. Гэта абсалютна відавочна. Мой чэхаславацкі досвід абсалютна відавочны. Тыя, хто ва ўладзе, прыгнятаюць народ. Гэта кожнаму зразумела. Гэта гвалт, які трымае Беларусь на шворцы. Гэта такі брутальны гвалт. Калі б ён быў не такім брутальным, я ўпэўнены, што беларускі народ паўстаў бы супраць Лукашэнкі і зрынуў бы яго. Же то є власне насилі так брутальні, що якби не було так брутальні, так сам пересвідчен, що той білоруський народ проти Лукашенкові повстане а смете його. Ну а же власне,
Вельми важные тыя беларускія добровольцы ці ваяры, якія воююць ва Украіне. Яны, на мой погляд, сёння трымаюць штандар, які бачны свету, і яны даказваюць, што народ жыве пад прыгнётам, але працягвае пратэставаць. Кэрі якобы свет відзі, а кэрі власне доказуі, що той народ є просто поробений, але же живе в тому протесту. Ось, а я ще хотілося б порозмовляти про інший такий фронт, про культурницький фронт. Білоруська культура проходила різні періоди. Тим не менш, 10 років тому я ще можна було уявити собі некий підпольний концерт некого гурта, який знаходиться у чорних списах Лукашенки. Ці люди, наприклад, могли спокійно їздити у інші країни, щоб слухати своїх білоруських музыкаў і ну вяртацца адтуль. Цяпер гэта уявіць проста немагчыма. Любыя спробы такіх мерапрыемстваў вядуць ці за краты, ці ў лепшым выпадку проста за мяжу ў эміграцыю. Тым не менш, існуе такое меркаванне, што менавіта культура і дзеячы культуры выратуе Беларусь і проста прывядзе да новага жыцця. Ці згодныя вы з такім меркаваннем, і калі так, то як гэта бачыце? Вždycky культура захранявала власне народ, посилувала ту ідентыту. Культура заўсёды ратавала нацыю, сілкавала ідэнтычнасць. У змрочныя часы культура заўсёды была важнай. Як я ўжо казаў, пад назва нашага самвыдатаўскага часопіса была «Літаратура як зброя». Зброя супраць хлусні, зброя супраць гвалту. І я думаў, хай гэта банальна, што брутальнасць рэжыму сведчыць пра ягоную слабасць. Беларускі рэжым гістэрычна баіцца кожнай свабоднай праявы, баіцца песень, вершаў. Ён баіцца не толькі калашнікавых ці ракетамётаў, але нават анекдотаў і песень. І гэта ягоны канец, які абавязкова прыйдзе. Мой багаты жыццёвы досвед і досвед майго пакалення кажа, што перад чэхаславацкай рэвалюцыяй мы не верылі, што яна здарыцца. Мы думалі, што застанемся ў гэтым андэграўндзе да смерці, назаўжды. Нічога не прадвяшчала, што савецкі малох можа абрынуцца. Але ж раптам гэта здарылася. І мне здаецца, што гэта не проста нейкі цуд, гэта гістарычная неабходнасць. І ў Беларусі гэта здарыцца таксама, рана ці позна. Тэрор 2020 года цягнецца ўжо некалькі гадоў, але ён не вечны. Цяпер важна выжыць. І кожны верш, кожная песня, кожны анекдот – гэта зброя супраць рэжыму, які ўжо трымаецца з апошніх сіл. Та басничка, кожна та пісень, кожна та анекдота є власне збрань проти тому рэжыму, кэрэй ўж мэле з последнього, сі мыслім. Гаспадар Топал, я ведаю, што вы вялікі аматар творчасці Васіля Быкова. Як лічыце, чаму Василь Быков може навучити сьогодні сучасних читачів? Я відкрив для себе Василя Быкова, коли був я ще хлопцем, у часи комунізму. Він захопив мене своїм реалізмом. У ягоних романах я не бачив ідеології, нічого ідеологічного. У мене було відчування, що я читаю чоловіка, який пише про щось, що сам пережив. Мене вельми уразило, що він був військовцем, нейким автоматчиком, який став письменником. А потім, коли я довідався, що у 68-м годі він протестував супраць окупації Чехословаччини, я усвідомив, що він застався відважним чоловіком. Коли він був молодим хлопцем, він йшов з автоматом супраць немцев, а потім став відомим письменником. І гэта його не сапсавало. А потім ён нават пратэставаў супраць уваходу войскаў у Афганістан. Я ведаю, што ўсе людзі захапляліся, напрыклад, Эрнестам Хемінгуэем, як рэалістам. Але Быкова яны не ведалі. Гэта была гісторыя Другой сусветнай вайны. А мне ў маладосці падабалася чытаць пра Другую сусветную вайну. Не тое, каб я быў мілітарыстам, мне проста было цікава. Быков не только реалистично описывал то, что пережил, у него еще был прихованный моральный заклик – не быть боязливцем, иметь отвагу, смагаться.
тое, што ён даказаў гэта і сваім жыццём, а наколькі я ведаю, Лукашэнка выжыў яго з Беларусі. Я нават чытаў, што там быў нейкі музей, які быў забаронены. Я падумаў, што гэта салдат, які змагаецца нават пасля ўласнай смерці. Гэта пісьменнік, але не інтэлектуал, а вайсковец. Гэта мяне захапляе дагэтуль. Дзякуй. І апошняе пытанне. Пасля падзей 20-го года тысячы беларусаў былі вымушаны выехаць за мяжу. І пакуль мы ўсе не можам вярнуцца дадому праз рэпрэсіі і гвалты, якія адбываюцца да гэтага часу. Вы былі ў Беларусі два разы. Ці хацелі б вы калі-небудзь вярнуцца ў Беларусь? І калі б была такая магчымасць, што вы там рабілі? У мяне ёсць план, што калі ў Беларусі будзе свабода, я зладжу там вялікі літаратурны фестываль, на якім выступяць беларускія аўтары, якія выступалі ў бібліятэцы Вацлава Гавэла. Такія як Андрэй Хаданович, Дмітрый Строцаў, Змітер Ташкевіч, з турмы выйдзе Ігар Алінєвіч, ды яшчэ я і пара сяброў. Зробім там літаратурны фестываль. Будзе свабода. Таму людзі будуць цікавіцца нашымі тэкстамі значна менш, чым сёння. Спадзяюся, мы дачакаемся гэтых часоў. Я нагадаю, што для вас сёння працавала Марыя Вайтовіч. Мы вялі гэты эфір з Прагі, з бібліятэкі імя Вацлава Гавэла. І на пытанне сёння адказваў вядомы, самы знакаміты пісьменнік у Чэхіі, гэта Яхім Топал. Дзякуй вялікі.